Медицинская дапамога хворым на коронавирус у области оказывается як на амбулаторном этапе, так и стационарно. У выпадку, калі пациент мае патрэбу ў кругласутачным медицинским назіранні, яго шпіталізуюць у адпаведнасці з межрайонным прынцыпам. У стационары Брэста, Баранович, Ципинска. На сегодняшний день ситуация по коронавирусной инфекции, она стабильная и контролируемая в нашей области. В случае, если случится так, что будет подъем заболеваемости, наши учреждения здравоохранения во всей области, они готовы к оказанию качественной, своевременной медицинской помощи населению с коронавирусной инфекцией. У 6-й паліклініцы Брэста на ўваходзе адразу сустракае медыцынская сястра, абавязковая тэрмаметрыя. Для пацыентаў з павышанай тэмпературай і іншымі прыкметамі рэспіраторна-віруснага захворвання ёсць асобны інфекцыйны блок. Гэта дазваляе размежаваць плынь і зрабіць знаходжанне іншых пацыентаў больш бяспечным. Да змянення эпідэміялагічнай сітуацыі ў паліклініцы таксама падрыхтаваны. На сённяшні дзень тут адзначаюць, сапраўды назіраецца невялікі прырост выпадкаў коронавірусу. Але гэта значна менш, чым у перыяд летняга піку. Так, напрыканцы чэрвеня, пачатку ліпеня у паліклініцы назіраўся 341 пацыент з коронавіруснай інфекцыяй і 290 кантактаў першага ўзроўню. Напрыканцы жніўня гэтыя лічбы склалі 18,9 чалавек адпаведна. Зараз болей. Начался учебный год, дети пошли в школу, в высшее учебное заведение. Многие граждане нашего города приехали с летнего отдыха. Заболеваемость немножечко начала увеличиваться. И на сегодняшний день мы уже наблюдаем 51 пациента с коронавирусной инфекцией и 66 пациентов как контакт первого уровня. Нягледзячы на тое, што ва ўстановах аховы здароўя выконваюцца ўсе прафілактычныя меры, найперш падкрэсліваюць медыкі папярэджванне заражэння, справа асабістая. Актуальным застаецца выкарыстанне індывідуальных гігіенічных сродкаў, сацыяльная дыстанцыя і рэспіраторны этыкет. У дадатак урачы рэкамендуюць і вакцынацыю супраць грыпу. Грипп тоже актуален своими осложнениями, и поэтому для того, чтобы не было наслоения и второй волны коронавирусной инфекции на заболеваемость гриппом, необходимо сейчас уже сделать прививку. Вот в сентябре, буквально в октябре, пока оптимальные погодные условия, нет еще межотопительного периода. Па стане на раніцу 24 верасня у Брэсце ад грыпу ўжо прышчапіліся 13 000 чалавек. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.